Усім привет! Маё імя Улад. Гэтае відэа прысвечана ўсім легендам Несвежу. Вы даведаецеся, які прывід знаходзіцца ў сценах замку, што хаваецца пад горадам і пра таемнае знікненне скарбаў. Прыемнага вам прыгляду! Як вы маглі здагадацца па назве раздзелу, гаворка пойдзе пра прывід нейкай чорнай панны. Я ўжо знаком з гэтай легендай, так як недаўна здымаў відэа пра гэтай тэме з маімі сябрамі. Вось невялікі фрагмент з гэтага відэа. Радзівілы – один из сильнейших родов Беларуси, ведущий свое начало с XIV века. И, наверное, всем вам известная главная резиденция – Несвежский замок. Зараз перейдем до легенды. Чорная панна – гэта Барбара Радзівіл, польская каралева і вялікая княгіня літоўская. Нарадзілася яна ў 1520 годзе у Вільні, у сям'і літоўскіх магнатаў. У 1547 годзе яна таемна абвянчалася з вялікім князем літоўскім Жыгімонтам Аўгустам. Таемны шлюб арганізавалі браты Барбары Мікалай Рыжы і Мікалай Чорны. У 1548 годзе Жыгімонт Аўгуст атрымаў у спадчыну польскі трон і запатрабаваў прызнаць Барбару польскай каралевай. Супраць гэтага выступалі вяльможы і маці караля. У 1550 годзе Барбару каранавалі ў Кракаве, але неўзабаве яна захварэла і 8 мая 1551 года памерла. Былі гіпотэзы аб тым, што яна была атручана. Пахавана яна ў Віленскім катэдральным саборы. Легенда абвяшчае, што пасля смерці Барбары кароль не знаходзіў сябе месца і захацеў пры дапамозе спірытычнага сеансу прызваць дух Барбары да сябе. Падчас сеансу яму было забаронена дакранацца да духу, але ён не вытрымаў і кінуўся да яе ў абдымкі. Пасля чаго, па словах відавочцаў, адбыўся выбух, і многія бачылі неспакойны дух панны, блукаючы па залах замка. На самой справе, тады, калі жыла Барбара, замку яшчэ не было, таму і прывіду ў ім няма, але хто ведае. Пасля смерці князёўны Аўгуст вырашыў увекавечыць яе аблічча ў святым вобразе. Так была напісана ікона Божай Маці Вестбрамскай, праобраз якой выкананы на аснове аблічча Барбары Радзівіл. Якраз на тэму прывіду чорнай панны беларускім пісьменнікам Юрыем Татарынавым была напісана кніга Барбара Радзівіл. У ёй нам распавядаецца займальная гісторыя пра жыццё каралевы і яе трагічнае каханне. На жаль, усе легенды ў відэа змясціць не атрымалася, але яны будуць знаходзіцца на маём YouTube-канале.